Щиро вітаю, господарство, і нагадую, що ви на каналі Вандроўшчык, на який, спадзяюся, ужо падпісаныя. А чакае вас гэтым разам расповед пра сустрэчу на сакавіцкім лёдзе з ладнымі акунямі. Прыемна вам слухаць ды глядзець. А ў нас, дарэчы, амаль кожная сакавіцкая раніца дагэтуль пачынаецца з прымаразку. Але потым сонейка хутка апаноўвае наваколле, абуджае вясновыя гукі, уключае пошчакі птушак. Тут і самыя выкшталцоныя спевакі-шпакі, і не набраўшыся яшчэ голасу жуплівыя жаўрукі, і асабліва гучныя зараз вераб'і. Стараюцца ад іх не адставаць і сініцы, дадаючы ў сваё ценьканне новыя адметныя вясновыя ноткі. А колькі дзён таму нават бакланы спыняліся на прыбярэжных алешынах ды распавядалі нешта на сваёй мове. Там, дзе разводдзе, дык увогуле гамана стаіць небывалая, а галасней за ўсіх гусі гіргешаць. Здавалася б, вясна паўсюдна. Набракаюць пупышкі, гудуць пчолы, ужо, мабыць, і пралескі вось-вось з'явяцца. Але застаюцца яшчэ куткі, дзе на вадаёмах захоўваецца трывалы лёд, а на лясных дарогах здзіўляюць мінакоў ды ласёў сваёй глыбінёй снегавыя каляіны. Зима. Ну, зима. Зима повним ходом, аж повний привод буксує. Що за себе? О, слухай, там два, да? А, з малим. Все. Не надта трапляе туды сонца, таму і зіма адыходзіць няспешна. У адной з такіх мясцін апынуліся мы надоечы з сябрам. Нават здзівіліся такому ператварэнню. Не асабліва і разлічвалі яшчэ па добрым лёдзе пахадзіць, набраўшы з сабой разнаякіх спінінгавых прылад. Добра, што я адну са сваіх зімовых скрынь захапіў, а ў сябра ледабур у машыне аказаўся, ды вуда знайшлася. Ходишь, потом натрапишь на кавалок, распрацуешь, там 3-4 головы, щупаки траплялись. Там это... Карацей, пачалі прынаду не ў ваду доўгім вудзільнам кідаць, а ў лунку апускаць. Першая дзялянка нічога не дала, пасеяўшы тым самым сумневы. Ці варта гэты лёд таптаць, калі побач чакаюць яскравыя вясновыя ўражанні. Але сябра прапанаваў праверыць яшчэ адное месца, якое працягвала заставацца ў ценю хваін, бяроз ды алешын. Там, у дадатак па замёрзлай да гэтае пары балацявіне, можна зручна і на бераг выйсці. На тым заценьку каля шырокага цыпеля і ўладкаваліся. Ды так удала, што ўжо на першай лунцы асноўныя падзеі тае вандроўкі і адбыліся. На пачатковай праводцы маю мармышку без матылку рашуча з'еў жвавы акунь. Потым адразу і другі. Невялікія, але з'явілася адчуванне, што далейшы развой падзей будзе яшчэ цікавейшы. Ты ведаешь, так не адразу праводкі 3 дзе-то раблю. Так яно і здзейснілася. Вось не шэнціла мне сёлетняй зімой з ладнымі акунямі, хаця, шчыра кажучы, не надта і намагаўся з імі сустрэцца. А тут вось неспадзявана, з чакаючымі побач у машыне спінінгамі, узяў ды выцягнуў на лёд на маленькім, але чаплістым гапліку пару сакавітых мацакоў. О! Ой! О! Зняв вот такого мацака! Взяв бун і зловив. Ай,
Ужо і не скажу дакладна, колькі часу гэтая вуда з адмысловай мармышкай на добрых акунёў чакала сустрэчы з імі. Не менш чым 7 гадоў таму яе падрыхтаваў і з тае пары нічога не змяняў, аддаючы перавагу іншым снасцям з балансірам ды з так званай балдой. Так, прамеру глыбіню і пачынаю ад самага дна. Тут пастукаў пару разоў і потым так во хуценька падымаю. Без прыпынкаў падымаю так сантыметраў на 40. О, бачылі? Але гэты, мабыць, нейкі невялікі. Неяк нерашуча. Звычайна яны так добра б'юць. Тому малы якісьці. Але на першай праводцы. Во я прыйшоў на гэтую лунку. О, да! Ой, зусім малыя. Слухайце. Адразу па паклёўцы было чуваць, што малы. Бо нерашучы такі дзяўбунок. Атрымлівалася крыху і ў сябра. А былі яшчэ дзяўбуны якія? Некалькі разоў кранаўся. Ага. Думаў, што неяк будзе больш шансаў на спінінг палавіць. А тут вуня, ну як. О, ёсць, ай, такі середнячок. Але добра пацягнуў. Так, у гэтую лунку пакуль яго кідаць не буду, каб не расказаў астатнім, што тут сядзіць вандроўшчык з камерай. Потым аднесу у тую лунку, дзе не дзяўбло. Будзе у адных буду лунках лавіць, а другія адпускаць. Вот такія, сябры, сакавіцкія акуні-мацакі ловяцца на апошнім лёдзе. Вельмі ім удзячны за моцныя, неспадзяваныя нават дзяўбуны і адпускаю іх назад у вадаём. Так. О, аж у лунку не пролазіць, такі вялізазны. Все, поплыў. З вялікага пачаў. Зараз сярэдненькі і меншенькі. Ось гэтых акунёў, акрамя яшчэ самых малых, злавіў з адной лункі. І рыбалку яшчэ працягваем. Але як усё раптоўна пачалося, так хутка і скончылася. Спачатку пачаў драбнець памер акунёў, а потым увогуле, працерабіўшыся між вершалінамі дрэў, Соненька сказала: «Досыць, я буду працягваць сваю вясновую справу, а вы яшчэ крыху пасядзіце, ды рухайцеся далей, аглядаць іншыя цікавыя мясціны, абіраючы іх для будучых спінінгавых прыгод». На тым і дамовіліся. Дзякуй за ўвагу, гаспадарства. А неўзабаве вас чакае ўжо вандраванне па вольнай ад лёду рацэ. Вясна працягваецца, і калі падабаецца, што я раблю, то давайце падтрымліваць беларускае разам. Якуб Колас, ідзе вясна ў шумлівых водах, у звонкім срэбры ручаёў, і разлівае мяккі подых, як песню нейкую, без слоў. Ідзе і будзіць, нібы маці, у дзень святы сваіх дзяцей, узгоркі гоніць янажацей, пад гукі выраю гусей. І абнімае, туліць, песціць, і дрэва кожнае і куст, да нешта шэпча ім пад густ, прыносіць радасныя весці.
А ветрык, лёгенькі, паўднёвы, зусім прыціхне з края лясоў, нібы цікуе, як са сховаў, зямля знімае свой засоў. Як з патайных яе каморак жучкі выпаўзаюць на свет і аглядаюць свой падворак, што так не прыбран і раздзет. А над узлескамі, у зацішку, бязлюдна кінутых земель, у небе гойсаецца трэль і срэбрам коціцца паўзвышку.